минае, и так мало часу, каб паспеть все сказать и зачыніць дзверы назаўжды, атрымаць маўчанне у адказ. А ты не бойся, не бяжы, бо мы на мяжы, ад цябе залежыць жыць ці на гэты раз. Душем разбивать, голос молчать, душем разбивать, душем разбивать, очи пугать, душем разбивать, душем. Можешь не працягваць, не гэтага я прагну, што я думаў і разлічваў як. Всё гэта проста словы, яны нішто не важаць, і раздражняе твая